Да ўрачыстага адкрыцця студэнцкага інтэрнату Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна застаюцца лічаныя дні. Як ідуць справы на будаўнічай пляцоўцы і ці паспяваюць будаўнікі здаць аб'ект у тэрмін, даведалася Тацяна Болтуць. Інтэрнат на Пушкінскай чакалі яшчэ студэнты 90-х. Яны ўжо даўно адвучыліся і працуюць. Узвядзенне гэтых сцен пачалося ў 1999 годзе, аднак у хуткім часе з-за фінансавых праблем будаўніцтва замарозілі. Узнавілася яно ў мінулым годзе. Ну а сёлета студэнты нарэшце атрымаюць доўгачаканы интернат. У нас, к сожалению, очень напряженная ситуация с местами в общежитиях до настоящего времени. И мы заселяли нуждающихся в первую очередь, но уже остальным как повезет. В данной ситуации, конечно, ситуация улучшится. Мы выйдем на обеспеченность более 60%. Дагэтуль месцамі ў інтэрнатах універсітэт забяспечваў менш за палову іншагародніх студэнтаў. У гэтым годзе сітуацыя істотна палепшылася. У 9-павярховым будынку жыллё атрымаюць адразу 350 студэнтаў. Кошт падарунка 27 мільярдаў рублёў. І ўсе яны вылучаны рэспубліканскім бюджэтам з дзяржаўнай інвестыцыйнай праграмы. 2 подблока с комнатами по 2 человека. И 1 подблок в комнате 3 человека. В каждом подблоке отдельный санузел, душевая кабина и кухня общая. Ужо рыхтуюцца спісы шчасліўцаў, якія на пачатку верасня атрымаюць месцы ў пакоях. Сёння ў будынку ідуць апошнія падрыхтоўчыя работы. В настоящий момент идут работы по наладке всех систем жизнеобеспечения данного объекта. Это работы лифта, работы вентиляции, работы водоснабжения, канализации і электраэнергіі. Застаецца яшчэ толькі добраўпарадкаванне прылягаючай тэрыторыі выканаць. Дарэчы, сёлета універсітэт рыхтуецца да яшчэ аднаго наваселля. У бліжэйшых планах увесці ў эксплуатацыю інтэрнат, што знаходзіцца па вуліцы Леніна. Пасля маштабнага капітальнага рамонту гэтай восенню студэнты размесцяцца і там. Тацяна Болтуць, Александр Сівецкі, абласныя навіны, Брэст.